Як даведацца, што я трансперсона і ці нармальна гэта? Быць трансперсонай гэта абсалютна нармальна. Людзі, чыё стаўленне аб гендары выходзіць за рамкі агульнапрынятага, існавалі заўсёды і ў розных культурах. Усведамленне свайго гендара можа быць доўгім працэсам. Ты можаш адчуваць сябе камфортней, калі навакольныя ўспрымаюць цябе ў гендары, які адрозніваецца ад прыпісанага табе пры нараджэнні. Гэта можа выяўляцца ў змене стылю адзення, прычоскі, імя або адчуванні дыскамфорту ў адносінах да свайго цела. Досвед кожнай персоны унікальны. Пытанне для разважання. Што я адчуваю, калі да мяне звяртаюцца, выкарыстоўваючы гендерныя канчаткі ці словы накшталт дзяўчына, малады чалавек, хлопец? Ці адчуваю я, што маё цела не адпавядае майму ўнутранаму самаадчуванню? Ці падабалася мне ў дзяцінстве ўяўляць сябе персонай іншага гендара або гуляць чужыя сацыяльныя ролі? Ці падыходзіць мне той гендер, які мне прыпісалі пры нараджэнні? Не хвалюйся, калі адказаў пакуль няма. Разуменне сябе можа заняць час. Толькі табе вядома, як правільна сябе ідэнтыфікаваць і выяўляць.